Сёння ў Гомелі ўручылі прэмію абласнога выканаўчага камітэта навучэнцам, якія дасягнулі значных вынікаў у інтэлектуальнай грамадскай дзейнасці. Узнагароды атрымалі 50 чалавек. Уручэнне штогадовых прэмій Гомельскага аблвыканкама сёння прайшло ў 20 раз. За гэты час яе лаўрэатамі сталі 970 таленавітых маладых людзей. Сярод запрошаных на цырымонію ўзнагароджвання пераможцы міжнародных прадметных алімпіяд, конкурсаў і канферэнцыі. У іх актыве дыпломы і медалі міжнароднага турніру юных матэматыкаў, алімпіяды школьнікаў саюзнай дзяржавы, рэспубліканскага конкурсу цырульнікаў і нават міжнароднага фестывалю прыгажосці «Залаты падснежнік». Памер прэміі аблвыканкама складае 10 базавых велічынь, але для лаўрэатаў куды больш важнае значэнне мае прызнанне іх талентаў, улічваючы, што практычна ўсе вызначыліся з далейшым жыццёвым шляхам. Я сабіраюся стаць праграмістам, сабіраюся вайці ў IT-тэхналогіі, пасмотрець інтересныя некаторыя вещы ў міры, ізучыць мір, паездзіць па нему, правесці пару канферэнцый.